Паўмільёна пад ружжо. Лукашенко рыхтуецца да вайны. 4 гады хіміі за контур Беларусі. Чаму рэжым гэтак ненавідзіць усё беларускае? Менскае мора даносаў. Новая пастаноўка вольных купалаўцаў. 1 красавіка, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Хацелася б у дзень гумару і жартаў нейкіх іншых навінаў, але якая рэчаіснасць гэткі і нашы навіны. У выпадку вайны Беларусь зможа нарасціць колькасць войскаў да паўмільёна. Пра гэта заявіў Лукашенко падчас нарады з вайскоўцамі. На гэтай нарадзе падводзілі вынікі комплекснай праверкі ўзброеных сілаў Беларусі, якая доўжылася цэлыя 2,5 месяцы. У нарадзе ўдзельнічалі каля 300 афіцэраў. Тэму працягне Руслан Ігнатович. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. Гэтыя словы на нарадзе, прысвечанай вынікам маштабнай вайсковай праверкі, сталі канчатковым прызнаннем Лукашэнкі. Мілітарызацыя Беларусі выходзіць на новы ўзровень. Сабраўшы ў адной зале 300 камандзіраў, Лукашенко фактычна абвясціў, што вайна – гэта непазбежная рэальнасць. Гэта свядомае стварэнне мадэлі крэпасці ў аблозе. Вакол ворагі, і таму трэба мабілізавацца. Трэба мабілізаваць увесь дзяржаўны апарат, не толькі сілавыя структуры. Сілавыя структуры – гэта само сабой. І народ павінен мабілізавацца, і ўвогуле сітуацыя, калі вакол ворагі, дае уладам карт-бланш на любыя палітычныя рэпрэсіі. Аднак сама арганізацыя праверкі выкрыла глыбокі крызіс даверу ўнутры сістэмы. Лукашенко праводзіў інспекцыю ў абыход Міністэрства абароны і Генеральнага штабу. Замест Віктора Хрэніна ключавымі фігурамі сталі дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфович і старшыня камітэту дзяржкантролю Васіль Герасімаў. На нарадзе Лукашенко адкрыта заявіў, што Мінабароны дае яму не тыя звесткі. Как мне часто докладывает генерал Хренин и Муравейко генерал, знаете, мы не видим концентрации войск противника на рубежах нашего государства. Ребята, Бог с вами. Они что, дураки? Будут концентрировать где-то, как Великую Отечественную войну, перед наступлением войска? Ситуация поменялась. Нягледзячы на маштабнае бразганне зброі, вынікі праверкі выйшлі неадназначнымі. Генерал Хрэнін прызнаў, беларуская супрацьпаветраная абарона мае сур'ёзныя праблемы з перахопам нізкалётных цэляў. Гэтая тэхнічная бездапаможнасць пацвярджаецца фактамі. Пакуль вайскоўцы рыхтаваліся да цытата непазбежнай вайны, украінскія маніторынгавыя каналы фіксавалі, як ударныя беспілотнікі ЗСУ вольна пралятаюць праз Магілёўскую і Гомельскую вобласці на шляху да расійскіх цэляў. Расійскія дроны тысячы разоў за гады вайны таксама парушалі паветраную прастору нашай краіны. І гэта нясе рэальную небяспеку. Гэта шагет, памер якога вы бачыце цяпер у параўнанні з аўтамабілем, сапраўдная смяротная пагроза, здольная цалкам знішчыць шматкватэрны дом. Руслан Ігнатович, Белсат. Той выпадак, калі задаешся пытаннем, ці не тыя таблеткі сёння выпіў Лукашенко. І хацелася б, канешне, каб хаця б у дзень дурня забіралі ў яго мікрафон. Тым часам Літва прызначыла прадстаўніка для двухбаковых перамоваў з Беларусю, але ягонага імя пакуль што не называюць. Прэм'ер-міністрка краіны Інга Ругініене чарговы раз заявіла, што для перамоваў патрэбнае выкананне беларускім бокам папярэдніх умоваў. Сярод гэтых умоваў вяртанне захраслых у Беларусі фураў з літоўскай рэгістрацыяй, а таксама спыненне незаконнага пераходу мяжы мігрантамі і палётаў кантрабандных метэазондаў. Беларускі бок настойвае на перамовах без якіх-колечы папярэдніх умоваў. На мінулым тыдні Джон Коул заклікаў Вільню правесці двухбаковую палітычную сустрэчу з афіцыйным Менскам, каб аднавіць транзіт праз Літву калійных угнаенняў. У сваю чаргу прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа нагадаў, што пытанне санкцыяў супраць Беларусі мусіць разглядацца на ўзроўні еўразвязу.
Камісія ў справе выбараў у каардынацыйную раду скончыла прыём заявак ад патэнцыйных дэлегатаў. На месцы ў КР 4-го склікання прэтэндуюць 175 чалавек, размеркаваныя паводле 9 спісаў, паведаміла кіраўніца камісіі Алена Прыходзька. Найбольшае прадстаўніцтва мае кааліцыя Паўла Латушкі і руху за свабоду 38 кандыдатаў. У той самы час некаторыя ўдзельнікі трэцяга складу КР заявілі пра свой няўдзел у выбарах. Гэта, напрыклад, блока Пракоп'ева, Ягорова і фракцыя «Наша справа». Не бярэ ўдзелу і партыя «Разам», над арганізацыяй якой працуюць паплечнікі Віктара Бабарыкі. Выбары 80 дэлегатаў пройдуць паводле прапарцыйнай сістэмы з 11 да 17 траўня. Для трапляння ў каардынацыйную раду новага склікання выбарчым блокам трэба прайсці 3% бар'ер. Калі палітыкі не ўдзельнічаюць у выбарах у каардынацыйную раду, патэнцыйны, умоўны, круглы стол, перамовы, я не ведаю, як хочаце, можаце назваць, суб'екта, абранага суб'екта, легітымнага не будзе, калі палітыкі проста не будуць удзельнічаць у гэтых выбарах у каардынацыйную раду, бо менавіта яна, як абраны орган, можа абраць нават дэлегацыю, якая будзе удзельнічаць. Это вельмі важна, мець абраны суб'ект, які можа быць бокам нейкіх перамоваў, як з міжнароднымі партнёрамі, так і нават з рэжымам. І вось тут, калі гэтага не разумеюць такія дасведчаныя людзі, мне таксама не зразумела. Мне падаецца, гэта лепшая справа умасоўваць сваю партыю праз галасы выбаршчыкаў. Дарацца кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў дыпламатычных пытаннях Дзеніс Кучынскі з візітам у Вашынгтоне. Раней Святлана Ціханаўская, апавядаючы пра запланаваны візіт Кучынскага ў ЗША, зазначала, што той, сярод іншага, будзе намагацца пераканаць амерыканскіх палітыкаў не ціснуць на Літву і краіны Еўразвязу ў пытанні імавернага зняцця санкцыяў з афіцыйнага Менску. Безумоўна, прыехаў са словамі падзякі за вызваленне 500 палітвольных за апошні год, у тым ліку за апошнія вызваленні, якія адбыліся некалькі тыдняў таму. Мы будзем спадзявацца, што гэты амерыканскі гуманітарны тэх працягнецца і будуць вызвалены ўсе палітвольныя і спынныя рэпрэсіі. Вось, ну, у гэтай тэчцы таксама ёсць больш пунктаў, пра якія паразмаўляем. Вось, ну і таксама гэтым разам прыехаў у Вашынгтон з невялікім падарункам, з такой кніжкай Владзіміра Арлова пра беларускую гісторыю. Таму буду спадзявацца, што Эндзі, мойму добраму сябру, Белым доме, гэта нам спадабаецца. Таму што гэта гісторыя, якая, эта кніжка скончваецца на Касцюшку, нашым супольным героі. Вось, ну і таксама адказваю пра то, як Беларусь была моцнай, незалежнай еўрапейскай дзяржавай. І я спадзяюся, што зноў, не спадзяюся, нават упэўнены, што яно зноў такой стане. Дзяржаўная прапаганда працягвае спробы апраўдаць закрыццё дабрачыннага фонду дапамогі анкалагічна хворым дзецям Кіндер-Віта. Чарговы сюжэт выпусціў тэлеканал УНТ. У хаду пайшлі пагрозы крымінальным пераследам ды абвінавачванні ў нямэтавым выкарыстанні сродкаў, п'янстве і удзелах у пратэстах. Прапагандысты прадэманстравалі кадры вечарыны працаўнікоў фонду, сцвярджаючы, што застолле, маўляў, аплацілі грашыма, сабранымі для хворых дзетак. Дырэктарка арганізацыі Надзея Манцэвіча раней нібыта фігуравала ў крымінальнай справе, звязанай з вырабам і распаўсюдам парнаграфіі. Прапагандысты сцвярджаюць, што з'ехаўшы ў Польшчу, жанчына вывезла вялікую суму ахвяраванняў, але ніякіх доказаў у сваім сюжэце не прыводзяць. Тым часам у Менску 31гадовага Ягора Бужылава асудзілі на 4 гады гэтак званай хіміі за вытворчасць ювелірных аздобаў з абрысамі Беларусі. Мужчына быў дырэктарам вытворчасці брэнду «Беларускі край». Летась КДБ прызнаў кампанію, вядомую металічнымі ўпрыгожаннямі ў выглядзе стылізаванага контуру нашай краіны экстрэмісцкім фармаваннем. Маўляў, кулоны, падвескі і завушніцы «Беларускі край» нясуць дэструктыўную сэнсавую нагрузку, фармуюць і распаўсюджваюць экстрэмісцкія погляды. Гэткае абвяшчэнне стварае рызыкі пераследавання толькі для працаўнікоў кампаніі, але і для кліентаў, зазначаюць праваабаронцы. Хто напісаў данос на сваю сям'ю і навошта ён гэта зрабіў? Гаворка не пра міфічныя даносы, а пра тыя ананімкі, якія беларусы, на жаль, масава дасылалі ў міліцыю пасля 2020 года. Дзякуючы кіберпартызанам мы маем гэтую базу, а дзякуючы вольным купалаўцам можам яе пераасэнсаваць. На прэм'еру спектаклю «Менскае мора» ў Варшаве схадзіла Аліна Скрабунова.
Памінкі, сям'я, успаміны. Усё ідзе, як звычайна. Да таго моманту, пакуль на стале не з'яўляецца тэчка з даносамі. І тут паўстае пытанне, а колькі праўды могуць вытрымаць самыя блізкія людзі? У вольных упалаўцаў адбылася прэм'ера спектаклю «Менскае мора», у аснову якога лягла база даносаў у КДБ. Доступ да яе маем дзякуючы кіберпартызанам. Лецішча на Менскім моры за адным сталом, каб памянуць бацьку, брата, мужа, збіраецца цэлая сям'я. Але памінкі ператвараюцца ў высвятленне адносінаў. Брат памерлага, былы КДБшнік Пётр, спрабуе знайсці таго, хто напісаў данос на старэйшага сына. Мне б не хацелася, каб гэта было падобна да рэчаіснасці, такая сітуацыя. Каб была такая сям'я недзе там у Мінску, такая мама, такі зяць, такая дачка. Мне гэта не блізка, але мне вельмі было цікава з гэтым працаваць. Спектакль прасякнуты абсурдам і смехам. Музыку да яго напісаў Лявон Вольскі. У цэлым «Менскае мора» пакідае шэраг розных эмоцыяў і думак. Страшная рэч. І хіба гэта такая спадчына, якая дасталася нам па Савецкім Саюзе, па рэпрэсіях яшчэ з часоў сталінскіх. С доносами. Я сталкивалась только тогда, когда мы всей страной читали, значит, кто на кого доносил и проверяли, живут ли доносчики в нашем доме, в соседнем доме. В моем, кстати, не было. Рэжысёр «Менскага мора» паляк Войцах Урбанскі. У яго з вольнымі купалаўцамі ёсць яшчэ адна супольная праца. Спектакль «Закамерон» паводле турэмных аповедаў Максіма Знака. Цяпер жа ён паставіў «Менскае мора» паводле п'есы неабыякавая Іллі Прудніка, створаны на аснове той самай базы даносаў у КДБ. Некая метафора страны и вот того, что когда все-таки... Потому что это, мне кажется, присутствует, что когда можешь и даже внутри собственной семьи бояться что-то сказать, как бы вот это. А потом есть и приходит момент, когда это уже угрожает не ссорой, а смертью. То есть, и все-таки нужно видеть к чему это может привести просто, да. Спектакль «Менскае мора» паўстаў дзякуючы праграме «Art Power Беларусь». Але самае страшнае тут не самыя даносы, а тое, што яны нараджаюцца са страху, крыўды альбо зайздрасці. Пасля гэтага спектаклю ўзнікае пытанне, каму ты давяраеш і чаму менавіта яму. Паглядзець «Менскае мора» ад вольных купалаўцаў можна на сцэне «Пшадоўнік» у драматычным тэатры ў Варшаве. Аліна Скрабунова, Белсат. Ну і вось на тле ўсіх гэтых навінаў я нагадаю, што красавік все-таки пачынаецца з дня жартаў і смеху. Менавіта жарты дапамагаюць акцэнтаваць увагу і высмеяць хібы асобнага чалавека і пагатоў усяго грамадства. Як з дапамогою гумару можна чарговы раз пераканацца ў абсурдзе, да прыкладу, лукашызму і путінізму, ведае Марыя Сысой. Сегодня мы с вами изготовили шлем Отечества. Майстар-клас шлем айчыны для вырабу шапачак з фольгі для абароны ад вонкавых ворагаў. Ці акцыя крыніца айчыны, каб засвоіць забытае вучэнне Алана Чумака зараджаць ваду перад тэлевізарам. Ці агітацыя галасаваць на выбарах за настаўніка і героя СВА на імя Уладзь Бохан. Ён жа беларускі мастак і акцыяніст, які ўжо некалькі гадоў, нехта кажа, пранкуе расійскія школы, а насамрэч даследуе ўзровень фашызацыі грамадства ў Расіі паводле 14 прыкметаў, якія ў 1995 годзе прапанаваў пісьменнік Умберто Эко. Я ж себе называю мастаком, чему не пранкером, потому что я хочу показать визуализацию, как и любой мастак, я хочу визуализовать некую падзею, некую з'яву. У гэтай сітуацыі хочу паказаць, як будуецца дыктатура знізу і як страшэнна гэтая маса, якая выконвае нават самыя абсурдныя загады. А вось і класічны пранк. Надойчы блогер Сергей Беспалаў злавіў сілавікоў на цытата БЧБ «Трыгер». Ён адправіў згенераванае штучным інтэлектам відэа з нібыта пратэстоўцамі на адной з мінскіх вуліцаў у чат-бот МУЗ. А далей праз публічную веб-камеру назіраў, як туды прыбылі ажно 3 машыны і з дзясятак сілавікоў. Кажа, такога ажыятажу не чакаў. Калі міліцыянты бачаць бела-чырвоны сцяг,
бело-чырвона-белый сцяг, у іх адключаецца мозг, яны проста як гэтыя быкі, і ім не трэба ніякіх ні пруфаў, нічога, хаця як бы ёсць гэтая камера, якая працуе онлайн на Ютубе, ну, типа, минимальный факт-чекинг, можно проверить это. Не, все, мозги выключены. Слушай, так а цели СВО какие? Убрать угрозу. Какая? Один з улюбленых жанраў блогера Андрэя Павука – тэлефоннае інтэрв'ю з лукашэнкаўскімі чыноўнікамі. Ён не хавае свайго імя, але на кантакт з ім ідуць досыць часта. Кажа, што самыя забаўныя размовы здараюцца з міліцыянткамі. Маўляў, тыя любяць хуліганаў. Мы запыталіся, наколькі гумар – добры інструмент супраць рэжыму. Ну, за гэта сажаюць у Беларусі. Гэта дрэнны інструмент. Трэба рабіць так, каб не пасадзілі Беларусі. Любіць родзіну, плаціць падаткі, ходить на субботники, падтрымліваць Россию. Тому юмор – это страшная рэч, это надо запретить жесточайше, не смеяться. И вам не смейтесь там. Але як бы не было смешна глядзець на справаздачы з прэзентацыяў расійскім школьнікам лапцяў у Z-стылі ці слухаць тролінг беларускіх функцыянераў, ад палітычных пранкаў і сатыры застаецца сумны асадак. Бо ў гэтым абсурдзе мы жывём. Марыя Сысой-Белсад. Ну и от абсурду до, хотя бы крышку в нашем выдании адекватности. 400-гадовы каменны крыж знайшлі камунальнікі ў вёсцы Кароўка, непадалёк ад Суражу на Віцебшчыне. Працаўнікі Віцебска водаканалу паведамілі пра знаходку гісторыкам і перавезлі яе ў Віцебскі абласны краязнаўчы музей. Для транспартавання спатрэбіўся пад'ёмны кран. На переднім баку знойдзенага крыжа можна разабраць выбітае імя Герасіма Ігнатавіча. У ніжняй частцы выбітая дата, запісаная традыцыйнымі для таго перыяду кірылічнымі літарамі. З тых знакаў, што можна разабраць, вынікае, што крыж датаваны 17 стагоддзям. Цалкам разабраць надпісы можна будзе пасля апрацоўкі. Крыж будзе захоўвацца ў Віцебскай ратушы, дзе ў падземным паверсе размяшчаецца музей. Вызначыліся ўсе ўдзельнікі чэмпіянату свету па футболе 2026 года. Завяршыліся апошнія матчы кваліфікацыі і без гучных сенсацыяў не абышлося. Галоўнае з іх – правал зборнай Італіі, якая зноўку засталася па-за бортам усесветнага першынства. Пра нечаканыя вынікі і эмоцыі ў наступным матэрыяле. Вось так, мінулую ноччу ў Сараеве дзясяткі тысяч заўзятараў святкавалі гістарычны поспех. Зборная Босніі і Герцагавіны прайшла Італію і ўпершыню з 2014 года прабілася на чэмпіянат свету. Мы згулялі выдатную гульню, мы гэта заслужылі. Італія была зусім няmoцная. Наперад Боснія. Супернікамі баснійцаў у вызначальным стыкавым супрацьстаянні былі італьянцы, чатырохразовыя чэмпіёны свету. Аднак фаварыт не апраўдаў чаканням. Асноўны і дадатковы час матчу скончыўся ўнічыю 1-1. У серыі пенальці баснійцы перамаглі 4-1. Адзначыў, што ў канцы першага тайму сквадра Адзура засталася ў меншасці. Алессандро Бастоні атрымаў чырвоную картку. Італія прапусціць трэці чэмпіянат свету запар. Галоўны трэнер Дженара Гаттуза ў адстаўку не падаў. Калі ўваткнуць у мяне кінжал, з мяне нічога не выйдзе. Уся кроў сышла. Вельмі крыўна вылятаць вось так. Магу толькі падзякаваць камандзе, бо я ўжо шмат гадоў не бачыў, каб нацыёнале гулялі з такім самаадданным сэрцам. На асабістым узроўні гэта цяжкі ўдар. Адстаўка? Паглядзім. Але я думаю, цяпер не час казаць пра мою будучыню ці будучыню каго-небудзь яшчэ. Гэта футбол. Часам ён прымушае цябе святкаваць, часам пакутаваць. Яшчэ адну доўгачаканую пуцёўку заваявала Турцыя. Каманда пад кіраўніцтвам Вінчэнца Мантэлі ў вызначальным матчы перагуляла Косава 1-0 і ўпершыню за 24 гады вяртаецца на чэмпіянат свету. Не прайшла адбору зборная Даніі. У драматычным матчы ў Празе яна саступіла Чэхіі ў серыі пенальці. А зборная Швецыі ў фінальным стыкавым двубоі адолела Польшчу 3-2 і выйшла на планетарнае першынство.
Сёлетні мундыяль пройдзе з 11 чэрвеня да 19 ліпеня і адразу ў 3 краінах – ЗША, Канадзе і Мексіцы. Упершыню ў гісторыі ў ім возьмуць удзел 48 зборных. Владислав Корсак, Павел Олейников, Белсат. В объективе на сегодня все. Более новин в наших социальных сетках и на сторонце belsat.eu. Ну и информационный вечер протягивается. Господарство чекает студия Белсат, якую мы проведем разом з Вітаўтам Сіўчыкам. Ну и вымушаны дадаць апошні раз. Вітаўт ад імя ўсёй рэдакцыі віншуем. Выиграў стажировку, вельмі престижную, может, похвалишься глядачам. Хотя одночасово, конечно, и сумно. Сумно с тобой развитываться, потому что вот такий коллега, вот такий профессионал. Ну, что ж, господарство, усяму надыходзіць як бы свой час, свой крест, так что всем дзякую за то, что были со мной все гэтыя гады. И мы, ведаеце, насамрэч застаемся. Валер, дзякую за гэты жартик. 1 красавіка, каб уже не трымаць нікога ў інтрызе. Все ў парадку. Белсат працягвае сваю працу, і я таксама разам з вами і з Валерам сёння правядзем эфір студыі. Паўночная Карэя, як прыклад, там людзі жывуць небагата, але затое як яны працуюць. Не, гэта не чарговы нейкі першы красавіцкі жарт ад мяне ці ад Валера, а даслоўная цытата ўзурпатара на нарадзе з вайскоўцамі. Куды мы ідзем? Пра гэта не толькі паразмаўляем з госцямі нашага эфіру, праз момант далучайцеся. Ну, господарство чакае таксама вельмі сур'ёзная пытанка. Без вас нам аніяк не разобраться. Ты, до речі, Вітаўт, ведаеш, як раней называўся вось дзень жарта ў Беларусі? Так дзень дурня ўжо ж казалі. Ну, это цяпер, это за савецкім часам, а раней? Слухай, я не ведаю, што... Пріма апреліс. Пріма апреліс, як і ў Польшы, гэта ад старажытнага Рыму. 1 красавіка, з лаціны. Так, а сапраўдны дзень дурня ў Беларусі калі ведаеш? Заўтра будзе. Завтра. Что ты ведаешь? Так званага яднання народу. Добра. Не будем про гэта. Добра, господарство, у нас еще будет про экономику так само сегодня. Тому вот такое и пытанне у нас до вас вельмі сур'ёзнае сегодня. Вось калі экономика беларуская все-таки збанкрутуе, бо весь час там кудысьці она падае. Ну, калі ўрэшце будзе гэта банкрутство, что тады адбудзецца? Ёсць некалькі варыянтаў адказу. Лукашенко павыдзірае свае апошнія валасы. Галоўченко, гэта клінічны аптыміст беларускага ўраду, раскажа, што гэта поспех насамрэч. Ну, ёсць варыянт, што далей эканоміка пачне расці, ну, бо падаць больш няма куды. Ну і варыянт такі, што ўсе беларусы выйдуць на суботнік, талакою будуць ратаваць беларускую эканоміку. Калі ласка, галасуйце альбо пішыце свае варыянты ў каментарах. Цікава ты зазначыў, апошнія валасы, сапраўды, не так іх шмат у яго, хоць ён прычоску такую робіць. Уже хіба 30 гадоў, каб паказаць, што ўсё яго ў парадку. А знаеш, пра што падумаў? А раптам там якая пабочка ад тых амерыканскіх таблетак, і яшчэ пабачым мы, што будзе што яму драць. Сёння ж акурат Лукашенко сабраў вайскоўцаў, і каб абмеркаваць раптоўную праверку боегатовасці, якую, зрэшты, ён сам і абвесціў 2 месяцы таму. Ну і заяваў было шмат, і ўсе максімальна мілітарысцкія. Агульны пасыл ідзе падрыхтоўка да вайны, якой Лукашенко, з ягоных словаў, ну, вядома ж, не хоча, але чакае. Мы готовимся к войне. На то мы и вооруженные силы создали, на то мы их содержим, на то народ отстегивает от своих небольших заработных плат и денежного довольствия деньги, копейки для того, чтобы нас с вами содержать. Поэтому задача, об этом, я думаю, госсекретарь еще скажет, была поставлена одна. Как будут действовать те части, которые будут приведены в полное боевое состояние президентом в условиях военного времени. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. И в этой аудитории, не только в этой, люди должны понимать. Мы абсолютно против войны. Особенно наши офицеры, наши солдаты, вооруженные силы. Потому что мы знаем, что такое война. Мы не хотим войны. Но армия для того и предназначена. Если вдруг кто-то решит с нами разговаривать
и смотреть на нас через прицелы оружия, мы ответим. К этому и готовимся. До нашага эфіру долучаецца Вазім Каванчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы. Спадар Вазім, добрый вечар. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, схлусіў, канешне, Лукашенко, калі казаў, што мы там стваралі армію. Мы ведаем, што ён у пачатку 90-х гадоў быў і супраць незалежнасці Беларусі, і супраць стварэння асобнай арміі незалежнай Беларусі, заставаўся глыбока савецкім чалавекам. Але калі вяртацца да нейкіх актуальных ягоных анонсаў, да якой вайны рыхтуецца Лукашенко? Ну, мабуть, он має на увазі війна, яка зараз уже йде поміж Росією і Україною, і дякуючи шматучим намаганням Лукашенки, эта война разгорелася. Мы бачимо, уже перевалив, пошел 5-й год. И вот наступства этой войны, подых этой войны отчувають уже в Беларуси, потому что периодично наша країна використовується просто як транзит, ці то для прольотів дронів, ці навіть неякі колони войск заходять і виходять з Білорусі по виказуванню того ж Лукашенки. Гэта наогул про што? Гэта про незалежную краіну ці про нейкі вертеп? А гэта рашэнне Лукашэнкі будзе, альбо все-таки гэта будзе рашэнне Крамля? Потому что памятаем все гэтыя гады, выказываліся меркаванні про тое, што Крэмль вырашае, кінуць беларусаў у гэтую мясарубку альбо не кінуць. Войсковые колы в Украине и на Заходе давно не лічаць Беларусь за войсковый субъект незалежный. Там лічыцца, что белорусская армия это органичный працяг узброеных сил Российской Федерации, и, уласна кажучи, там злая воля Кремля врешті-решт і вирішить, калі і як Беларусь буде втягнута наўпрост в этот конфликт. То, что гэта адбудзецца, все больше факторов указывает на гэта. Тут пытанне часу, калі Путин вырашыць чарговы раз подвышаць віток эскалацыі. Вось адносна эскалацыі Лукашенко сёння заяўляў пра тое, што можа мабілізаваць у Беларусі да 500 000 чалавек. Давайте разам паслухаем, а потым вернемся да нашага абмеркавання. У нас под ружьем сколько тысяч сегодня? 70 тысяч. 70 тысяч. Всего под 100 тысяч. Ну уж Карпенкова что же и Кубракова войска. И небольшие хоть в комитете госбезопасности. И прочее, прочее, прочее. 100 тысяч. 500 000 с учетом дополнительного призыва в случае войны. Я вас прошу, научите людей воевать. 500 000 чалавек – гэта вялікая лічба, асабліва калі казаць пра Беларусь, пра прапорцыі жыхароў нашай краіны. Спадар Вазім, наколькі гэта нейкая, не ведаю, пустая заява, гэта рэальныя планы, як вы гэта ацэньваеце? Ну, справа тым, што мобілізацыя такая тотальная, это вельмі дарагое заняцце, асабліва для такой не вельмі моцнай эканомікі, як беларуская. Але по мобілізацыйных планах яны могуць нарасціць збройныя сілы Беларусі амаль у 2 разы на працягу месяца-полтора. Но я зноў-такі кажу, гэта мобілізацыя, гэта знак равно вайна, і гэта вельмі дарагое заняцце і па эканомікі, ну, со всеми астатнімі аспектамі. Але ў 2 разы гэта не 500 000, гэта 140 000, бо цяпер у войску вось нават агучваў міністр абароны 70 000. Так, гэта будзе в районе 140 000, но тут можна палічыць внутренние войскі, якія фактычна могуць выконваць пэўныя функцыі ці там закрываць другі эшелон фактычна. Можа быць, да, гэта будзе в районе 200 000, ну, 500 000. Мне здаецца, это такія мантры для самазаспакаення, для, можа, там, пужання суседзяў. Гэта такі внутренні пасыл і для самих беларусаў, што мы не страцім кантроль. І гэта, в прынцыпе, пра лаяльнасць. Лукашенко разумее, што армія недастаткова лаяльнасць, як і, в прынцыпе, все лаяльна, як і астатняе грамадства.
І ну, от ёсць доказы, што менавіта в 22 годзе заварушэння в арміі, калі пачалась паўнамасштабная вайна в Украіне, не далі фактычна Лукашэнке аддаць загад аб тым, каб яны захадзілі разам з расіянамі. Ну вось хацеў зачапіцца я за тое, што вы згадалі эканоміку. Там сапраўды, калі ў Беларусі каля 4 мільёнаў чалавек актыўных эканамічна і дастаць адтуль яшчэ паўмільёна, пры тым, што ў Беларусі катастрофа кадравая, нідзе не хапае, тут шукаюць і пакістанцаў, і каго заўгодна, і взяць паўмільёна яшчэ дастаць з этой эканомікі, а ніякая эканоміка не вытрымае, тут нават няма пра што пытаць. Між тым, ці можа вось гэтая размова, вось гэта пустое надзіманне шчок Лукашэнкі ускосна сведчыць таксама і пра тое, што ў Расіі справы насамрэч дрэнь, у тым ліку і з вайсковым складам. Ведаем, што КНДР ужо там не надта і хоча пастаўляць сваё гарматнае мяса, і тут як бы чаму б тады не звярнуць увагу на захад, дзе ёсць вось беларусы, якіх можна як гэта мяса кінуць. Россия намагается вести войну наймитами до сённяшняга часу. Да, яны обвещали частковую мобилизацию, калі в 22 годзе у іх посыпался фронт. И там украинцы повернули великие кавалки своей территории назад, в Харьковской области, вызволили Херсон. Але потым уже, пачынаючы з 23 года, калі яны масово навербовали зэкаў, а потым стали вербовать наймитов. Пакуль што яны абыходзяцца гэтым ресурсам. Да, Украина все более и более выбивая людей в России. У Путина есть еще там кадровые резервы в выгляде там БАРС, это такой боевой активный резерв, это такие есть осяродки территориальной обороны, яким зараз доручают частково функции объектовой супрацьпаветраной обороны. І остатнє рішення для наповнення своєї армії – це включення інструментів масової мобілізації. В этом випадку Путін може призвати і мільйон, можливо, і пару мільйонів. У їх просто проблеми так само будуть в економіці, і у їх проблеми з офіцерським складом. Просто на таку масу жовнерів у їх не хватає офіцерів. Кадровая российская армия, она в основном была выбита в 22-23 году. Что тычется белорусской армии, я думаю, все-таки ей будет отведена роль отвлекать на себе силы, растягивать силы противников, ті, власне, аховывать поки что межи Беларуси и российские объекты и базы, які будут расположены в Беларуси. Валер ужо сёння згадваў КНДР, і, ведаеце, Лукашенко таксама падчас нарады з вайскоўцамі загаварыў пра сваё ўражанне наконт візіту ў Паўночную Карэю. Слова узурпатару, потым вяртаемся да нашай размовы. И когда я был в Корее, вы знаете, люди живут небогато. Но как они работают? Как они работают? И разговаривая с Ким Чен Ыном, я говорю, слушай, ты это понимаешь, что это дорого? Конечно, говорит, понимаю, но, говорит, у меня нет другого выхода. Надо защитить землю. Поэтому нам надо думать о том, как нужные средства выделять на новое, особенно новое, нужное для нас вооружение. Ведаеце, я нават гэта пераслухаў двойчы, таму што ўсё ж такі 1 красавіка, дзень жартаў, дзень дурняў, і Паўночная Карэя доўгі час, мне здаецца, што нават у прыхільнікаў Лукашэнкі выклікала, ну, ведаеце, такія пачуцці негатыўныя, як край, абсурд. Яны спрабавалі нам даказаць, што што ў Беларусі няма дыктатуры. Тут Лукашенко ставіць у прыклад Паўночную Карэю. Гэта зноў-такі, гэта нейкія пустыя словы, ці гэта рэальная накіраванасць па пабудове яшчэ больш жорсткага рэжыму ў Беларусі, і проста беларусаў, грамадзянаў Беларусі рыхтуюць да такога рабскага стану, рабскай працы на ваенныя патрэбы. Лукашенко ретранслировал свою блакитную мару. Белорусики, працуйте за там миску баланды день, и не треба там ни про что больше думать, хвалите мудрого кормчего, вождя.
Ось, да, гэта для яго, мабыць, ідэал. Ён, напэўна, шкадуе, што трохі не в тыя гістарычныя часы нарадзіўся. Мы таксама шкадуем, што тут скажаш. Прынамсі, тут у нас супадаюць кірункі шкадавання. Між тым, Вадзім, глядзіце, ну вот вайна, яшчэ адносна недавно для беларускага вуха гэта было, ну, гучала дастаткова незвыкла, калі не ісці ў гісторыю, а праз найноўшыя часы. Але апошнім часам пастаянна, кожны дзень вайна, тут беспілотнікі летаюць, тут узрываліся і службісты там на мінах на Гомельшчыне. І цяпер Лукашенко кажа, і рыхтуемся да вайны, і вось гэта все накручваецца, і оно робіцца такім ужо, ну, больш звыклым фонам для Беларусі. Між тым, калі глядзець наперад у логіцы, ці можна прапанаваць штосьці беларускім грамадзянам сёння, да чаго варта падрыхтавацца загадзя. Таму што калі гэтыя беспілотнікі лётаюць, яны ж падаюць, і это пакуль што без чалавечых ахвярах. А што далей? А ці будуць далей абстрэлы таксама па Беларусі, калі мы так ужо рыхтуемся да вайны? Ці будуць правакацыі, калі Лукашенко кажа, ну і што там няма войскаў праціўніка на мяжы, ну мы-то ведаем, што яны хочуць напасці. То бок он рыхтуецца. Ці можна простым звычайным грамадзянам да чагосьці загадзя падрыхтавацца, што бы вы параілі? Ну, найперш уже шмат краін Європи рыхтуюць сваё насельніцтва, гэта элементы грамадзянскай абароны. Па-першае, варта кожнай сям'е мець заўсёды сабраны трывожны чемоданчик, там, дзе собраны асноўныя рэчы, якія патрэбны ў разе пакідання свайго памяшкання. Трэба мець на ўвазе, што трэба мець за сабой нейкія там заашчаджаныя грошы, лекі, вопратку. Што тычыцца дронаў, якія перыядычна залетаюць і падаюць в Беларусі, ну тут трэба просто включаць здаровую логіку і разумець, што гэта небяспечныя прадметы, калі просто вы бачыце, што недзе пролетае дрон на нізкай вышыні, ці чуеце рэзкі гук, то лепей просто адысці ад вакна, лепш за ўсё стаць за сцяну. Калі нехта пабачыў, што дрон упаў, ляжыць на нейкім месцы, не варта да яго падыходзіць, тым больш его там закранаць рукамі. Справа тым, што дроны, яны не все там снаряджаны баявой часткай, там ёсць з розным функцыяналам дроны, але грамадзянскі чалавек, ён не можа адрозніць дрон з баявой часткай ад небаявой, то ад грэха падалей лепей да іх наогул не набліжацца. Ну, пры магчымасці, безумоўна, вызваць там МЧС ці міліцыю, просто паведоміць пра гэты выпадак. Я ўжо чытаў каментар ад прыхільніка Лукашэнкі пад нашай трансляцыяй было, што, маўляў, вы белсад хлусіце, ніякіх дронаў і беспілотнікаў у Беларусі няма, я ніводнага не бачыў. Разам з тым, маніторынгавыя праекты паведамляюць, што апошнім часам беспілотныя лётальныя апараты урываюцца ў беларускае неба, прытым ужо не толькі з Расіі, але таксама і з Украіны, у прыватнасці вось цяпер падчас гэтых выправаў да Санкт-Петербурга, заўважылі над Магілёўскай вобласцю. Спадар Вадзім, гэта тэхнічны момант, таксама як гэта было з Фінляндыяй, дзе ўкраінскі дрон уляцеў у паветраную прастору Фінляндыі. Ці ўсё ж такі тут ёсць таксама нейкая, я не ведаю, палітычная матывацыя, нейкі, магчыма, паказ сілы з боку афіцыйнага Кіева? Дакладна на гэта можа адказаць толькі той чалавек, які закладае в дрон маршрутное задание. Мы можем две основные версии разглядать. Это география и уздзеяние РЭП, радиоэлектронной борьбы. Зразумела, что баки и российские, и украинские, яны імкнуцца один одного падманваць, яны імкнуцца заходить с розных накірункаў, выбираючы найлепшыя маршруты атаки в абыход районаў супрацьпаветранай обороны. Але дроны часам яны губляюць сувязь, яны могуць кружляць, яны могуць, напрыклад, быць запраграмаванымі на тое, каб там круціць такія петлі, каб возіць зман супрацьпаветраную оборону.
противника. И тут дроны — это ж наступство, мы это разумеем, потому что причина в том, что просто идет война, 5-й год полномасштабная. Я не думаю, что украинский бок навмысно запускает дроны, как спровоковать Беларусь, потому что Украине, в принципе, невыгодна эскалация, и Украина має великие тяжкости на фронте с Российской Федерацией. Тут можна говорити просто про ці технічні збої, ці про уздзеянне разу электронной барацьбы. Спадар Вадзім, дзякуй вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытанні бяспекі і абароны. Спадарства, а цяпер, як анансаваў таксама Валер, будзе эканамічная тэма. Што праўда, скажам шчыра, статыстыка Белстату была апублікаваная яшчэ раней, але вось аналітыкі, так бы мовіць, пакрысе разбіраюць пэўныя звесткі, і ў прыватнасці тое, што мы б хацелі сёння абмеркаваць у нашым эфіры, гэта пытанне стратных прадпрыемстваў у Беларусі. Колькасць такіх кампаній у нашай краіне рэзка вырасла. Паводле справаздачы Белстату, у студзені амаль 32% прадпрыемстваў у Беларусі былі неплатаздольнымі. Причем у параўнанні з леташнім студзенем іх паболела адразу на 6%. У абсалютных лічбах гэта плюс амаль 600 кампаніяў. Пры гэтым прыбытак прадпрыемстваў за гэты час вырас на 15% да адлічэння падаткаў. Акрамя таго, за першы сёлетні месяц беларускія кампаніі павялічылі свае крэдыторскія запазычанасці. Цяпер яны перавышаюць 140 мільярдаў рублёў. Ну, власна, высветлім, што адбываецца у адмыслоўцы. Андрэй Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптимум» на YouTube-канале «Беларусы і рынак». Ужо зараз у нашым эфіры. Спадар Андрэй, вітаем вас. Прывітанне. Вітаю вас. Патлумачце, калі ласка, адкуль такая доля стратных прадпрыемстваў, ажно траціна? Ну, глядзіце, як бы ёсць тры прычыны, две галоўныя, адна не вельмі. Прычына, якая не вельмі галоўная, гэта яна такая чыста тэхнічная, гэта звязана з асаблівасцямі бухгалтарскага ўліку, і таму вось, ну, менавіта яно як бы паказала, што вось так рэзка ўсё вырасла. А дзве галоўныя прычыны, ну, гэта то, чаму насамрэч гэта так все расце, чаму расце колькасць стратных прадпрыемстваў. Ну, па-першае, гэта праблема з беларускім экспортам, потому что, ну, мы увесь мінулы год, ну, то бок, гэта не стала неспадзянкай нейкай, так? Увесь мінулы год беларускія прадпрыемствы ішлі да гэтага стану. Весь мінулы год беларускі экспорт скарачаўся, ну, то бок, ён у грашовым вымярэнні вырастаў, але гэта звязана з умацаваннем беларускага і расійскага рубля. А вось у фізічным вымярэнні ён скарачаўся. Вось, а калі вы, ну, там, і мы ж ведаем, мы бачылі, што там амаль усе беларускія флагманы правалілі заданні па вось экспорту сваіх тавараў. Там і трактарны, і гансельмаш, і БМЗ там на толькі траціну прадаў таго, што павінен быў прадаць. Вось, ну і адначасова раслі вось гэтыя складскія запасы. Яны ўжо складаюць 90% ад месячнай вытворчасці. Гэта, насамрэч, рэкорд, ну, рэкорд вельмі за шмат гадоў, таму што вось у ковідны год было меней, а ў ковідны год эканоміка як бы, ну, працавала на склад. Там, ну, параўнальна, можа, гэта было які-небудзь 12-11 год, вось год крызіса. Ну і як бы відавочна, што калі вы працуеце на склад, то, а не прадаеце, то у вас страты растуць, а прыбыткі вашыя зменшаюцца. Вось. Ну і трэцяя прычына, гэта, канешне, справядлівыя кошты, цэнавое рэгуляванне, якое дагнала. Там, як бы, раней ад гэтых справядлівых коштаў, ад цэнавога рэгулявання страдалі прадаўцы, гандаль, але гандаль загналі ўжо ў такі стан, калі, ну, з яго не было чаго ўзяць. І там змяніўся механізм контроля за коштамі і пачалі болей страдаць вытворцы. Ну, то бок, вось, зноў жа, кошты падвышаць нельга. Зноў жа, на каго перакладае дзяржава гэтыя свае выдаткі? Яна перакладае спачатку на прадаўцоў, потым на вытворцаў. Таму, ну, відавочна, што расце колькасць гэтых стратных прадпрыемстваў. Бо беларуская дзяржава, яна любіць паказваць гэтыя атракцыёны шчодрасці за чужы кошт.
Андрей, ну вось тут такі момант про то, што прыбыткі кампанію выраслі адначасова, хаця, здаецца, вось стратныя. Ці не сведчанне гэта таго, што ў беларускай эканоміцы, увогуле ў беларускай рэчаіснасці адбываецца такая дыферэнцыяцыя, што калі ты працуеш на Расею, калі ты працуеш на вайну, то ты зарабляеш. А калі ты не працуеш на вайну, то ты ў мінусе. Альбо я памыляюся. Ну, глядзіце, тут як бы рост прыбыткаў гэта можа быць прычынай гэтага, могуць быць асаблівасці бухгалтарскага ўліку ў Беларусі, да? Вось, але, ну, то бок, калі мы кажам пра эканоміку ў цэлым, але, ну так, натуральна, канешне, прадпрыемствы, якія працуюць на вайну, яны яшчэ нешта зарабляюць, хаця гэта ўжо не тыя заробкі, якія гэта былі раней, так? Вось, а прадпрыемствы, якія, ну, не ўпісаліся ў вайну, ну, яны церпяць, так. Калі казаць пра долю стратных прадпрыемстваў, калі я правільна вас пачуў, тую сітуацыю, якую мы маем цяпер, можна параўнаць з 2011-2012 годам. Але ў той час, я добра памятаю, была вельмі моцная інфляцыя. Сапраўды беларусы адчувалі ў сваіх кішэнях, што яны збяднелі ледзьве не ў 2 разы. Цяпер жа, наадварот, з аднаго боку вось прыбыткі прадпрыемстваў нібыта растуць. Вы кажаце, што гэта можа быць асаблівасць бухгалтарскага ўліку, але паводле Белстату і сярэдні заробак расце, нібыта беларусы багацеюць, але зноў-такі паводле афіцыйнай статыстыкі. Як можна патлумачыць гэтую супярэчнасць? Ну, дарэчы, тое, што як бы страты растуць і заробкі беларусаў растуць, гэта ўзаемазвязана, да? Таму што як бы, ну, Беларусь аказалася ў такой, не ведаю, такой лавушцы, да? Калі працоўнай сілы не хапае. Для таго, каб гэтых працаўнікоў затрымаць на вытворчасці, ім трэба плаціць болей. Таму там беларускія прадпрыемствы, ну, ўжо каторы год плацяць больш, чым яны могуць сабе дазволіць. Гэта тычыцца і дзяржаўных, і, магчыма, нават у большай ступені і прыватных кампаніяў. Вось, таму, ну, тое, што заробкі растуць і растуць страты пры гэтым прадпрыемствах, гэта абсалютна цалкам натуральна. Тое, што гэты крызіс, гэтыя праблемы ў эканомікі не падобныя на той крызіс, які быў у 2011-2012 годзе, ну, так, кожны эканамічны крызіс, ён як бы выглядае по-свойму, да? І зараз умовы не тыя, што былі ў 2011-2012 годзе, і зараз прычыны вось гэтых праблемаў, яны крышачку іншыя, чым тыя, якія былі ў 2011-2012 годзе. Зараз ёсць, ну, вельмі вялікая структурная праблема, гэта недахоп працоўнай сілы, чаго ў 2011-2012 годзе не было. У 2011-2012 годзе была адваротная сітуацыя. Тады, ну, людзей было як бы зашмат для той вытворчасці, для беларускай эканомікі. Да? Тады мы казалі пра такую скрытае беспрацоўе, калі прадпрыемствы трымалі больш людзей, чым ім было патрэбна. А зараз у прадпрыемстваў ужо людзей не хапае. Зараз, каб затрымаць гэтых людзей, трэба павышаць ім заробкі. Андрей, афіцыйная статыстыка часцяком прыхарошвае рэчаіснасць, але пры гэтым дастаткова красамоўным з'яўляецца тое, што ўсе гэтыя гады, калі гаворым пра беларускую эканоміку, так ці інакш мы таксама і закранаем пытанне крызісу. Эканамічнага крызісу, гэта такое перманентнае вось гэта суседства, як бы беларуская эканоміка і эканамічны крызіс. І вось мы, уласна, сёння задаемся пытаннем пад нашай трансляцыяй у Ютубе, калі беларуская эканоміка все-таки аднойчы збанкрутуе, ці раней, ці пазней, то што тады адбудзецца? Самы папулярны адказ на гэты момант 49%. Гэта адказ, што клінічны аптыміст Галоўчынка ўсім раскажа, што гэта поспех. Вось вы, як спецыяліст у эканоміцы, можете патлумачыць, як тут знайсці поспех у сённяшняй эканамічнай сітуацыі? Ну, глядзіце, ну, поспех-то знайсці вельмі проста, тым больш, што як бы Расія ўжо дала прыклады, як гэта рабіць. Можна называць, казаць пра альтэрнатыўны рост эканомікі. Можна сказаць, што эканоміка выходзіць са стану перагрэву, як гэта кажуць у Расіі, так? Можна сказаць, вось як Пуцін сказаў, пра тое, што у эканоміка
уступіла ў стадыю збалансаванага росту. Ну вось там было падзенне ВУП на 2%. Путин падчас выступлення сказаў, што ну вось эканоміка уступіла ў стадыю збалансаванага росту. Таму ну словаў, я мяркую, можна знайсці вельмі шмат насамрэч. Дарэчы, наконт словаў, сёння ж Лукашенко выступаў і закрануў эканамічнае пытанне, што, праўда, на нарадзе з вайскоўцамі ён ставіў у прыклад Паўночную Карэю. Так, гэта сапраўды так. І ён сказаў, што паглядзіце, вось як там людзі працуюць. У нас акурат ёсць фрагмент гэтага выступу, літаральна на момант да Лукашэнкі, потым да нашай размовы. У нас под ружьем сколько тысяч сегодня? 70 тысяч. 70 тысяч. Всего под 100 тысяч. Ну, Карпенкова ж тоже и Кубракова войска. И небольшие. Гаспадарства, гэта не тая была цытата вайсковая, але ў нас ёсць акурат і эканамічная цытата, прынамсі звязаная з эканомікай і працай. Давайте паслухаем яе. И когда я был в Корее, вы знаете, люди живут небогато. Но как они работают? Как они работают? И разговаривая с Ким Чен Ыном, я говорю, слушай, ты это понимаешь, что это дорого? Конечно, говорит, понимаю, но, говорит, у меня нет другого выхода. Надо защитить землю. Поэтому нам надо думать о том, как нужные средства выделять на новое, особенно новое, нужное для нас вооружение. Андрей, мы як бы вось размаўлялі з вайсковым экспертам адносна гэтых выказванняў Лукашэнкі, але хацелася б все-таки таксама пра эканоміку. І нават тыя 70 тысяч вайскоўцаў, яны тут таксама пасуюць, тому што Лукашенко кажа, што 500 000 мы зробім наше войска, мобілізуем, прыцягнем. Як беларуская эканоміка? Тому што ну, у маіх разліках, як бы, калі 4 мільёны і так эканоміка, і так там працоўных рук не хапае, і взять, выняць з яе 500 000 яшчэ чалавек актыўных, ці не лясне яна хутчэй, чым Галоўчынка знойдзе прычын для поспеху? Ну, глядзіце, у Паўночнай Карэі там 20 мільёнаў насельніцтва і, здаецца, 2 мільёны служаць у войску, да? Калі я не памыляюся, там такія лічбы. Вось, як бы, ну, відавочна, што Паўночная Карэя гэта для Лукашэнкі ўжо такі ідэал, гэта тое, чаго б ён хацеў, мець вось такі народ, які маўчыць і працуе. Жыве небагата, памірае з голаду, але ўсё роўна працуе. Вось, ну і гэта было відавочна, што ён вельмі зайздросціць Кіму, калі ён ездзіў у Паўночную Карэю. Ну і насамрэч, асаблівых прычынаў яму паехаць не было, акрамя як паглядзець на краіну сваёй мары. Вось, калі казаць пра поспехі вось гэтай Паўночнай Карэі, асабліва пры апошнім Кіме, ну ёсць такая лічба. У 2024 годзе экспорт з Паўночнай Карэі быў 360 мільёнаў долараў. А калі Кім прыходзіў да ўлады, ён быў 3,5 мільярды долараў. Ну, то бок, для такой краіны 20 мільёнаў насельніцтва гэта было ўсё роўна вельмі мала. Але ён скараціўся ў 10 разоў экспорт з Паўночнай Карэі. Там асноўнае, што яны экспартуюць, гэта пух, пер'я і воласы. Амаль 50% ўсяго экспорту. Таму людзі там уже і працуюць, але дзяржава неэфектыўна працуе. Ну і як бы Лукашенко тоже таксама хоча, каб было ў яго так. Што б я не рабіў, а людзі ўсё роўна будуць працаваць. Ну, окей, вось гэта яго мара. Гаспадар Андрэй, напрыканцы нашай размовы я чуў такое раней ад эканамічных экспертаў, што, маўляў, ну вось Лукашенко нешта там кажа, нейкія там свае дзяржпланаўскія замашкі, савецкія метады кіравання, але вось, маўляў, ёсць ўсё роўна прафесіяналы ў яго атачэнні, у Нацбанку, ва ўрадзе, і, маўляў, яны робяць так, што незалежна ад рыторыкі, механізмы нейкія нармальныя працуюць у Беларусі. Станам на 2026 год, на тое, што цяпер адбываецца, як вы мяркуеце? Ці тут пераважае гэтая вось лінія ідэалагічная, ці ўсё ж такі людзі за эканамічнай адукацыяй яшчэ маюць нейкі ўплыў на кіраванне гаспадаркай у Беларусі? Ну, глядзіце, раней яно так і было. Раней, насамрэч, вось гэтыя яго спецыялісты, яны спрабавалі неяк змікшаваць тое, што ён робіць. Але мне здаецца, што апошнім часам, ну, там
альбо не засталося людзей, якія маглі б гэта рабіць, а тыя, хто засталіся, ну ім ужо просто все роўна. Я просто хочу нагадаць вось гэтую гісторыю з адключэннем святла, да, калі Лукашенко сказаў, што трэба адключыць святло, окей, все сказалі, як сказаў, так і зробім. Потым праз дзень Лукашенко прыйшлося там крычаць на гэтых чыноўнікаў і казаць, чаму вы зрабілі так, як я вам прыказаў, вам же трэба было зрабіць по розуму, а вы зрабілі, як я вам сказаў. Ну так вось гэта ілюструе, што чыноўнікам, мне здаецца, ўжо просто ўсё роўна. Ну, сказаў ты, окей, зробім так, як ты сказаў. Вельмі красамоўны прыклад. Спадар Андрэй, дзякуй вялікі за гэтую размову. Застаецца толькі падсумаваць, што, як мы бачым, дзень дурня ў Беларусі, на жаль, зацягнуўся на дзесяцігоддзе. З намі на сувязі быў Андрэй Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптымум» на ютуб-канале «Беларусы і рынак». Спадарства, мы ж пераходзім да рубрыкі «Жыццё нашых рэгіёнаў», якую мы робім гэтую рубрыку супольна з выданнем «БГ Медыя», у якой часам працуем як антыпрапаганда, бо дзяржаўныя медыі любяць паказваць чыстую, задбаную, прыгожую краіну, якую беларусам ледзьве не асабіста падарыў Лукашенко. Што, праўда, рэальнасць іншая, і мы паказваем іншы бок таксама Беларусі, тое, што бачаць нашы грамадзяне. Ну вось, да прыкладу, жыхарка пасёлку Тулава пад Віцебскам паказала ў тыктоку рэальны стан свайго месца пражывання. І гэта зусім не падобна да таго, што можна пабачыць, скажам, на БТ. Жанчына кажа, што будынак даўно не рамантаваўся, а балконы ўжо каля 5 гадоў лічацца аварыйнымі. Нягледзячы на шматлікія абяцанні чыноўнікаў, рамонту гэтак і не было. Крыша должна была делаться в 2025 году, но по ходу дела неизвестно, когда она у нас будет делаться. Вот такая у нас дорога. Дороги нету. После снега все размыло. К соседке было плохо, приезжала скорая, забуксовала. А другой сосед делал ремонт, подметал кирпичей. С одной стороны хорошо, что скорая не буксует. Машину не мнул, с другой стороны неизвестно, как машине тут стоять. Акрамя таго, спадарня паказала пад'езды. Таксама ў кепскім стане прыбіранне жыхары праводзяць самастойна, а яшчэ за свой кошт фарбуюць сцены і лесвіцы. У двары няма паўнавартасныя дзіцячыя пляцоўкі. Старая горка, арэлі, альтанка і лаўка засталіся з ранейшых часоў і падтрымліваюцца ў парадку сіламі зноў жа самых жа жыхароў. Яны спадзяюцца, што на іхную сітуацыю звернуць увагу і хто-небудзь адгукнецца. Што ж, паглядзім, ці адгукнецца. Ну а цяпер давайце, спадарства, да экалагічнай тэмы, якую мы неаднаразова ўздымалі ў нашых выпусках, у нашых праграмах. Гаворка пра сітуацыю з даламітавым прадпрыемствам паблізу пасёлку Руба. Там жыхары скардзіліся на пыл. Ён асядае літаральна паўсюль на вокнах, машынах, дзіцячых пляцоўках. Асабліва гэта заўважна ў сухое надвор'е. Людзі казалі, што дыхаць такім паветрам непрыемна, а часам і трывожна. Давайце ўзгадаем, як гэта выглядае. Вот такие вот белые машины стоят, а это отвал и трасса. Вот такая вот видимость, просто красота. І вось 31 сакавіка на тэрыторыі прадпрыемства «Даламіт» прайшла сустрэча прадстаўнікоў кампаніі, кіраўніцтва чыгуначнага раёну Віцебску і жыхароў, якія скардзяцца на пыл. Адметна, што паводле афіцыйных замераў перавышэнне шкодных рэчываў у паветры не фіксуюць. Кантроль вядзецца рэгулярна, але нават пры гэткіх паказніках праблемы ніхто не адмаўляе. Пыл ёсць. І ён замінае жыць. Прадстаўнікі «Даламіту» патлумачылі, што плануецца мадэрнізацыя прадпрыемства, а цяпер там абнаўляецца абсталяванне, у тым ліку сістэмы ачысткі паветра. Скончыць абяцаюць да канца года. Беларускія прадпрыемствы працягваюць сваю традыцыю прадуктовых набораў для працаўнікоў. Гэтым разам выдаюць іх да Вялікадня. Беларуска паказала ў тыктоку адзін з такіх набораў ад слуцкага сыраробнага камбінату. Жанчына патлумачыла, што прадукты даюць да кожнага свята.
Ну і гэтак на 23 лютага і 8 сакавіка падарылі 20 пачкаў масла, з дзесятак сыравяленых і вареных каўбасаў, пачкі маянезу, смятану, 2 мясныя рулеты, ёгурт і тварог, 2 вялікія кавалкі сыру і 2 святочныя паляндвіцы. Што ж дасталася працаўнікам камбінату на Вялікдзень? Ну, давайте паглядзім. А кажуць, што мы толькі дрэннае паказваем. А ведаеш, а все роўна, а я сапсую гэту апошнюю нотку все-таки. А што рабіць вегетарыянцам? Лепей бы грошы далі, заплацілі людзям, а не вось гэтай каўбасы. Гаспадарства, дзякуй вялікія, што нас глядзелі. На гэтым сёння ўсё. Для вас працавалі Валерий Руселік. І наш пастаянны супергерой беларускай справы Вітаўт Сіўчык. До сустрэчы. До сустрэчы.